Асцярожна з электронным перакладам. Расійскі сказ «лопнули почки» Google перакладзе «лопнули ныркі», фільм жахаў. А гэта ж пра пупышкі. І каханне ад любові Google не адрозніць, а мы мусім. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Ізноў пра незаўважнае багацце беларускае мовы, пра выпадкі, калі нашым двум-тром словам адпавядае толькі адно суседскае, скажам, расейскае, хаця бывае, што і польскае, і ангельскае. Эпоха кампутарных перакладнікаў пакуль не надта спрыяе зберажэнню беларускай лексычнай шматстайнасці. На жаль, многім, хто вяртаецца да беларускай мовы, кампутарны перакладнік з расейскай, той жа Google, здаецца хуткім і простым спосабам напісаць беларускі тэкст. Але ў кампутара мазгі механічныя, ён банальна не ведае, што расейская любовь па-беларуску любоў ці каханне, якія спалучаюцца з рознымі словамі. Каханне мужчыны і жанчыны, яны каханкі, а любоў мацярынская, сыноўская, любяць бацькаўшчыну, любяць прыроду. Зрэшты, акурат гэты прыклад ведаюць многія, нават не абазнаныя ў нюансах беларускай мовы. Зазначу толькі, што выразнае лексычнае размежаванне паміж словамі любіць і кахаць у беларускай мове робіць яе адметнаю не толькі ад расейскай, дзе любіць жену, але і ад польскай, дзе мама коха дзеці, і ад літоўскай, але аб'ядноўвае з украінскай. Кахаць безасабова можна толькі метафарычна, як у гэтым вершы Ніла Гілевіча. Я хожу за каханы у твае краявіды і шапчу, як прызнанне, о мой край дарагі, зноў нясу табе ў споведь і трывогі, і крыўды, і надзеі, і ўцехі, і любоў, і грахі. Музыка Ігара Лучанка, спявалі Верасы. Хаця цікава, што дзеясловы кахацца і любіцца сінонімы, і абодва яны менавіта пра закаханых. Народная песня «Конь бяжыць, зямля дрыжыць». Любіліся, кахаліся, як ластаўкі ў стрэхе, а цяпер мы расстаемся, як ягадкі ў лесе. А цяпер мы расстаемся, як ягадкі ў лесе. Спяваў наш вялікі тэнар, якога так і не прызналі ў БССР, Міхал Забейда Суміцкі. Ластаўкі ў стрэсе не таму, што яны перажываюць стрэс, а таму, што іхнае жытло страха дому. А словы кахацца і любіцца прыгожыя і паэтычныя. Іх нельга перакласці адным словам на расейскую, і яны куды лепшыя за ўбогія калькі накшталт заниматься любовью. Яшчэ пара беларускіх словаў. Па-расейску знаць, па-беларуску і знаць, і ведаць. Часта старанныя вучні ўнікаюць слова знаць, думаючы, што яно русізм, і пераносячы ў беларускую мову расейскую матрыцу. Усе знаць перадаюць словам ведаць, збядняюць мову, бо гэтыя словы ў нас не ўзаемазамяняльныя. Яшчэ Вацлаў Ластоўскі катэгарычна заявіў у сваім хрэстаматыйным слоўніку: Беларуская мова строга разрожнівае знаць і ведаць. Можна чалавека знаць па яго азнаках фізычных, але не ведаць, што ён такое ў сваёй душы. Я не знаю, хто зрабіў, але ведаю, што блага зрабіў. Знаць дурня па чырвонай шапцы. А знание Ластоўскі перадае словам веда, навука веду дае. Ян Станкевіч паказвае розніцу на прыкладах. Мы знаем сваіх людзёў, знаць жыццё, знаць гісторыю, ну, дарэчы, і знацца на гісторыі, мець спецыяльныя пазнанні, адсюль словы знаўца, мовазнаўца і падобныя. Ян Станкевіч працягвае: можна знаць каго асабіста, знаць каго з чутак, з выгляду, сабакі яго знаюць. І фразеалагізмы сакавітыя прыточвае. Знаеш ты курыныя цыцкі, то бок нічога не спазнаў, не знаеш. А ведаць можна нешта канкрэтнае. Ніхто не ведае, як хто абедае. Ён сам не ведае, куды падацца. І зноў жа жменя сталых выразаў. Не ведаць, куды рукі дзець, Бог ведае што. І нават ведае ён толькі з носу ды ў рот. Але да іншых прыкладаў багацця мовы. Сяргей Міхалок, «Рамонкі». Зноў будуюць на дамах гнёзды парачкі буслоў і пяюць для ўсіх дарма Челентана і Буйну. Гэта мой прыдуманы мир, гэта мой вольны шлях, і на ўсіх кантынентах пір і рамонкі на тваіх вуснах. Моўная стылістыка песні накручаная. «Гэта мой у натуры дах». Мяркую, песню перакладалі з расейскай, можа, нават аўтаматычным перакладнікам і рэдагавалі пасля. Толькі так можна патлумачыць, чаму творца называе намаляваны ім фантастычны фэст «гэта мой прыдуманы мир». Магчыма, у паэтычным арыгінале быў «придуманный мир». Гэта значыць паралельны свет, а зусім не спакой. Хаця хто ведае, калі ў гэтым свеце Ахмадынеджад скача з Баракам, то, можа, паэт меў на ўвазе і мір. У расейскай мове такая гульня сэнсаў магчымая без змены слова. Усе ведаем пра дваістае прачытанне назвы раману «Вайна і мір» Льва Талстоя. Была ў песні рыфма «вольны шлях на тваіх губах», але нехта пільны, а можа, кампутарныя мазгі, палічыў слова «губы» русізмам, памяняў на «вусны», у выніку парушыўся беларускі націск. Трэба на «вуснах», а не на «вуснах». Дарма, слова «губы» і найперш «губа» ў адзіночным ліку таксама ёсць у беларускай мове. У фанетыцы маем тэрміны губна-губны, губна-зубны гук. Скажем, беларускі гук в губна-губны, абедзве губы яго ўтвараюць. А расейскі в губна-зубны, бо зубы змыкаюцца з губай. Ёсць выраз «чаго губу раскатаў», так няўхвальна кажуць пра чыесьці завышаныя чаканні. Таксама есці на ўсю губу, жыць на поўную губу, браць у губу, сінонім бачыць шклянога бога, капыліць губу, крывіцца. Але перадаваць нешта з вуснаў у вусны, укладваць у вусны. Афіцыйныя даведнікі слова «вусны» фіксуюць толькі ў множным ліку, а ў народна-дыялектнай мове нармальна ўжываецца ў адзіночным ліку, прычым у дзвюх формах: адна вусна і адна вусціна. Аднакаранёвы прыметнік вусны, адказ, напрыклад. Слова аднакаранёвае з вусцем. Па праўдзе, розніцы ў значэнні двух словаў няма. А можа, пара беларускіх словаў губы, вусны стылістычна адпавядае расейскай пары губы, уста? Вось верш Алега Мінкіна «Нясвіжскія партрэты». І раптам уразіў загадкавы позірк жанчыны ў манерна абражанай позе. І доўга глядзеў я ў здзіўленні маўклівым у бездань вачэй, прыцягальных і кплівых, і губы, знаёмыя, прагныя губы, такія ж мяне сцалавалі да згубы. Арыстакратычныя абліччы вымагаюць адпаведнага стылю, і слова «губы» у ім аказалася дарэчы. То дарма і Ляпісы Брута ад яго адмовіліся. Мае беларуская мова і нелітаратурныя словы для вуснаў. Ёсць дыялектныя ды прастамоўныя «грыбы», як дам па грыбах. Грыбаздзіла, губасты. Ёсць лупы. Цікава, што ў расейскім прастамоўі гэтае слово можа абазначаць вочы, а ў беларускім вусны. Лупы адквасіў. Лупы адставіць, зафанабэрыцца. Лупы надуць, пакрыўдзіцца, лупы адвесіць, стаць няўважлівым, вялым. Дыялектны слоўнік зафіксаваў рытарычнае пытанне з вёскі Кураполля Пастаўскага раёну: «Для чаго лупы ў горадзе красяць?» А больш-менш неўтральна слова «лупы» ўжываецца да жывёлаў. У каня лупы верхняя і сподняя. Нашае слова «лупа» — гэта бясспрэчны балтызм, па-літоўску так і ёсць лупа. Толькі не падумайце, што я разгромна крытыкую Міхалка. З вялікай павагай стаўлюся да ягонага творчага шляху, да таго, што ён прыйшоў да беларушчыны. І дзякую яму, што даў мовазнаўцу матэрыял для развагаў. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухалі падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.